Военно-гістарычную рэканструкцыю партызаны Палесся да дня абаронцу айчыны арганізаваў Мазырскі аб'яднаны краязнаўчы музей. Рэканструктары са сталіцы ў вёску Раманаўка прыехалі па запрашэнні ідэйных натхняльнікаў мерапрыемства Калінкавіцка-Мазырскага клуба «Пошук». Мірнае насельніцтва ігралі вучні 13-й школы Мазыра, іх бацькі, а таксама прадстаўнікі цэнтра творчасці дзяцей і моладзі. Па сцэнарыі на стаянцы партызанскага атрада ў палескіх лясах хаваюцца жанчыны і дзеці. Раптам нападаюць нямецкія салдаты і пачынаюцца баявыя дзеянні. Пад гукі аўтаматаў і залпы гармат гледачы паспеюць зрабіць высновы. Кожная такая рэканструкцыя – гэта жывы помнік усім, хто 75 гадоў таму змагаўся за перамогу на фронте і ў тыле. Відовішчны участку завяршылі ўзнагароджаннем герояў на поле бою, а потым для ўсіх смачная салдацкая каша, гарачы чай і фото на памяць. Больш за ўсё аўтэнтычная зброя цікавіць будучых абаронцаў айчыны. Побач бацькі і педагогі, якія ад усёй душы спадзяюцца, што гукі стрэлаў іх дзеці і надалей будуць чуць толькі на падобных рэканструкцыях.